Представьтесь. Меня зовут Антон Янковский, я аўтар беларускай настольнай гульні «Паўстанцы». Зараз перед вами гэта новая версія, другая рэдакцыя гульні. Першая рэдакцыя з'явілася яшчэ ў далёкім 2013 годзе. Зараз мы за гэты час дапрацавалі і рыхтуем перавыданне гульні у новым дызайне, у новым фармаце, з дапрацаванымі нейкімі механікамі, з дадаткамі і самае цікавае з багатай гістарычнай інфармацыі, якая ўкладзена ў саму гульню. Самае першае, самае асноўнае, з чаго складаецца гульня, гэта з рэальных гістарычных асобаў, якія ўдзельнічалі ў той час у паўстанні. Гэта вось можна звярнуць увагу. Гэта ў нас і каманда царскіх службоўцаў, гэта сапраўдны там Міхаіл Мураўёў, Іван Скварцоў, Владзімір Нарзімаў, то есть шматлікія гістарычныя асобы, губернатары, генералы, якія былі на баку царскай улады ў той час. Наступная каманда, гэта каманда паўстанцаў, гэта 5 самых такіх папулярных паўстанцаў на чале з Кастусём Каліноўскім, там Людвік Нарбут, Валерій Рублеўскі. Гэта каманда паўстанцаў, якія самыя галоўныя героі гісторыі, якія паднялі самапаўстанне і былі. Трэцяя каманда, якая ўдзельнічае ў гульні, гэта каманда простых звычайных беларусаў, але у гэтай версіі гульні не зусім простай. Кожны беларус мае сваю нейкую біяграфію, якая заснавана на гістарычна зафіксаваных падзеях. Да прыкладу, калі мы звернем увагу на Юстыну, у яе такая біяграфія. Старая кабета з Гародні, якая ў часы паўстання насіла жаробныя колеры ў знак салідарнасці з інсургентамі, за што неаднаразова была штрафавана паліцмайстрамі. Была такая жанчына, магчыма, яе не звалі Юстына, але вось гэты факт зафіксаваны. Напрыклад, там ёсць жанчыны з Берштау, з Менску, жанчыны, мужчыны, там дзядок, які ўдзельнічаўся ў паўстанні пры Касцюшку. Мы знайшлі гэтыя цікавыя факты біяграфіі людзей, якія жылі ў той час, якія зафіксавала гісторыя, і ўклалі іх у аснову 10 персонажаў, якія будуць выконваць ролі. Маюцца яшчэ 3 колоды карт, якія нясуць сваю сэнсавую аснову, сваё механічнае дзеянне. Можам паглядзець. У нас ёсць 3 колоды. Першая колода зброі і праклёна, другая колода лёсу і трэця гэта дадатак падзеі. Зараз іх больш падрабязна раскажам. Да прыкладу, карты зброі. Гэтыя карты раздаюцца кожнаму ўдзельніку. Гэта такая як зброя, як метад галасавання. Так, кожны ўдзельнік выкладвае карту насупраць таго, супраць каго ён збіраецца галасаваць. Але калі ўдзельнік выбывае з гульні, ён мае права наслаць праклён на іншага ўдзельніка. І такім чынам мы пераварачваем карту. І тут вялікая колькасць праклёнаў. Гэта нейкіх дзеянняў, якія будуць датычны да персанажаў. Там, да прыкладу, калі зараз касінеры, то всех, калі жыць бок жаўнераў, то вы не маеце права голасу. Ці воўчая зграя. Калі вы выцягнулі пушчу, вы пакідаеце гэту гульню. То есть якія-то такія больш складаныя умовы для персанальна кожнага ўдзельніка з'яўляюцца. Вось. Далей, наступная і вельмі важная колода, это колода лёсу. Яна засталася класічна, як была ў першай версіі гульні. Яна складаецца з 6 картак. Калі гульца збіраецца выкінуць, менавіта гэта колода вырашыць, што з ім будзе. Застаецца ён у гульні пры нейкіх умовах, альбо сапраўды пакіне гульню, але якім спосабам. Да прыкладу, ён можа быць павешаны на шыбеніцы, ён можа атрымаць медаль пасмяротна і застацца ў гульні новым удзельнікам, ён можа быць расстраляны і таксама пакіне гульню, альбо можа збегчы на пушчу і застацца ў гульні, мала таго, яшчэ і атрымаць бонус падчас гульні. Шыбеніца можа быць павешаны, і карта-газета, прачытаўшы газету, ён можа пераканаць, што выбіраць трэба не яго, а некага іншага. Вось гэта карта колоды складаецца з гэтых картак, і кожны раз удзельнік яе выцягвае. І адна з цікавостак, напэўна, самых цікавых, якія мы дапрацавалі зараз, адной з цікавых у гульні, гэта колода падзеяў. Гэта колода, якая складаецца з гістарычных дат, якія знаходзяцца на баку паўстанцаў альбо царскіх службоўцаў. Да прыкладу, 2 лютага 1963 года пачатак паўстання на беларускіх землях. Альбо 22 сакавіка 1964 года па загадзе Мураўёва быў павешаны Кастусь Каліноўскі. Гэта нейкія гістарычныя даты як пазітыўныя для паўстанцаў, так і пераможныя для царскіх службоўцаў. Акрамя гістарычнай такой асновы, карты маюць нейкую ўласцівасць. Гэта ўласцівасць уплывае на кожны раунд. Такім чынам, кожны раунд для гульні стане па-свойму унікальны. Вы можете патрапіць у Вільню, на плошчу, дзе зараз будуць вешаць Кастуся Каліноўскага і паспрабаваць выйграць гэту гульню без яго. Ці вы пачынаеце паўстанне, вы ўдзельнічаеце ў паўстанні, калі вы яры паўстанец, то вы можете атрымаць нават бонус 2 карткі зброі ў пачатку гульні. Тут ёсць, напрыклад, такія карткі, як вось,
Да прыкладу, картка падобічным быў забіты атрад Людвіка Нарбута. Таксама у вас асаблівая ўласцівасць, вы можете альбо атрымаць вялікі бонус, альбо адразу загінуць. Ёсць бітвы рознага. Гэту гульню можа гуляць ад чалавек 4-5 до 16 чалавек. Але самы аптымальны варыянт это 10-12 для того, каб гульня не зацягвалася і як была два дадаткі, якія вы можете альбо дадаваць да гульні, альбо не дадаваць. Яны робяць гульню больш цікавейшай, але адначасова робяць гульню больш складанай. Як бы вы можете як наслаць праклёны на іншых удзельнікаў, зрабіць для іх персанальныя нейкія мовы гульні, так і выбраць дату, выбраць месца, куды вы попадзеце разам з усімі вашымі удзельнікамі і альбо на бітву цікавую для паўстанцаў, альбо для царскіх службоўцаў. Вось.